Праца над кнігамі памяці па Віцебскай, Гомельскай і Магілёўскай абласцях была распачата ў 2022 годзе. Сёлета на іх прэзентацыі прысутнічалі прадстаўнікі міністэрстваў і ведомстваў нашай краіны, Генеральнай пракуратуры і Саюза пісьменнікаў Беларусі, а таксама госці з России, Словакии, Литвы и іншых краін. И, конечно, есть какие-то моменты, которые ранее не были известны, не были описаны. Но если учесть, что нам помогали сотни волонтеров, помимо председателя облсполкомов, помимо Министерства обороны в Беларуси, Республики Беларусь, там очень много интересных фактов, очень много новых имен, очень много открытых новых захоронений, ранее неизвестных. Нам очень помогали суворовцы и кадеты белорусские. На сёння ўстаноўлены імёны толькі 600 фронтавікоў з 2 мільёнаў 100 загінуўшых. Іх яшчэ належыць аднавіць, а разам з гэтым у аснове архіўных матэрыялаў у згаданых кнігах паказана барацьба з фашызмам у гады Вялікай Адчыннай вайны на тэрыторыі Беларусі. Падобныя кнігі ўжо выпушчаны пра Венгрію, Румынію, краіны Прыбалтыкі, а зараз вядзецца праца над кнігай пра Словакію. 25 августа закончилась белорусская стратегическая наступательная операция. 29 августа началось словацкое национальное восстание. Эти даты объединяют. И теперь партизанские отряды. Что я подчеркиваю, в Беларуси они были многонациональные партизанские, что на территории Словакии. В словацком национальном восстании участвовало 33 народа. Есть уже решение, пока оно устное, да, что на уровне правительства Республики Беларусь, чтобы выпустить книгу 808 страниц на 3 языках. Русский, словацкий, английский язык. Она будет посвящена 80-летию словацкого национального восстания и 80-летию освобождения народов Словакии. Кнігі памяці ж пра Гродзенскую, Мінскую, Брэскую вобласці выйдуць да 80-годдзя вялікай перамогі ў маі.